Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук. Працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. І зараз мы працягнем абмеркаванне з маім госцем, з, як это ён любіць казаць, все-таки папулярызатарам гісторыі. Хаця я раней называў гісторык, ён кажа, не, лепей папулярызатар гісторыі. Вядоўца гістарычнага YouTube-канала «Вусы з Карыны», грамадскі актывіст Тимофей Акудович. Прывітанне, Тимофей. Прывітанне, Зміцер. Усё ж такі, хоць как бы папулярызатар, але гісторыю ты ведаеш добра, прынамсі гісторыю Беларусі. І я хацеў бы звярнуцца да твайго гістарычнага досведу і веданняў, каб ты, можа быць, пракаментаваў сённяшнія падзеі і пагрозы, якія могуць быць на падставе гістарычнага досведу. Я пра што кажу, калі ўзнікла вось гэтая сітуацыя з так званым ультыматумам Зеленскага пра выключэнне рэтранслятораў, мы паўсталі перад дылемай і з палітолагамі абмяркоўвалі, што не зрабі, выключы іх, альбо не выключы іх, усё для Беларусі дрэнна, бо можа гэта быць успрынята Масквой, як дзеянні, якія не сяброўскія, скажем так, з аднаго боку ў дачыненні да России, да планаў России вайсковых ва Украіне, а з другого боку могуць быць успрыняты як, ну, вот гэтым вот беларусікам патрэбна наша расійская дапамога, падтрымка вайсковая. Мы вот зараз прыйдзем туды з нейкім там абмежаваным военным кантынгентам вайсковым, ну, каб падтрымаць, абезапасіць, дапамагчы і вся вот гэтая іншая хрень, выбачаюся. З гістарычнага досведу, калі звярталіся з той ці іншай нагоды з просьбай да расійскай імперыі, а дапамажыце нам, прышліце які-небудзь вот свой рускі полк рускіх салдат, каб нам тут справіцца з нашымі праціўнікамі, там, палітычнымі, там, ці з знешнімі, ці яшчэ што-небудзь. Чым это сканчалася? Наколькі я памятаю, ёсць як мінімум адна такая гучная гісторыя, звязаная з Рэччу Паспалітай, але, можа быць, і не толькі. Ну, Рэч Паспаліта тут, напэўна, сапраўды найлепшы прыклад, так? Калі у пэўны момант сама тутэйшая эліта пачала выкарыстоўваць расійскія войскі, расійскія інтарэсы ў сваіх інтарэсах, лічачы, што гэта пройдзе без праблем. Так, ну, запросім, яны тут дапамогуць, атрымаюць нейкія там свае плюшкі і сыдуць. Вот так некалькі разоў рабілі, так як бы атрымлівалася, але ў выніку мы ведаем, да чаго это все прывяло, да падзелаў Рэчы Паспалітай. Ва ўсіх астатніх выпадках, мне падаецца, Расія сама заходзіла куды хацела. То бок там, не, ну, можна прыклад Балканаў прывесці, так, другой паловы 19 стагоддзя, калі, ну, з аднаго боку у балканскіх народаў была сімпатыя да там братоў праваслаўных, з іншага боку Расія зайшла туды, бо сама хацела, бачыла ў гэтым перспектыву, магчымасць атрымаць палітычныя выгады і разумела, што мае сілу для того, каб атрымаць тыя выгады. Таму пайшлі там ратаваць братоў славян ад мусульманаў. І мне падаецца, што, ну, і тут таксама Расія сама будзе думаць, ці хоча яна у такое увязвацца. І з аднаго боку, з іншага боку, ну, усе ж цудоўна разумеюць, што Расія не тая дзяржава, якую можна проста запрасіць і нічога не будзе, таму... Але вот тут нават момант такі, што нібыта мы ж тут браты, там, мы ж тут вот суседзі, у нас тут саюзная дзяржава, умоўна кажучы, ці вот я іх просто запрашаю там за грошы, каб яны мне прыйшлі, дапамаглі, і сітуацыя просто далейшая. Наколькі потым, так сказаць, скончылася ўсё, ну, дзякуй, ўсё, да сустрэчы, ідзіце да хаты, наколькі вот лёгка вот так вот потым да хаты справадзіць прыйшоўшае расійскае войска? Ой, слухайте, мне падаецца, тут нейкія гістарычныя паралелі праводзіць вельмі складана, таму што, ну, сама Расія зараз знаходіцца ў вельмі складанай сітуацыі, ім цалкам можа быць увогуле не да Беларусі, з аднаго боку. З іншага боку, магчыма, для Пуціна як бы Беларусь стане нейкім такім уцешительным прызам. Ён убачыць Беларусь як магчымы уцешительны прыз у вайне, якую ён праігрывае. Таму як там яно, у які бок вся эта гісторыя павернецца, зараз вельмі складана уявіць. Все-таки гісторыя паўтараецца, але заўсёды па-новаму, непазбежна. Таму я боюся, што тут нейкія аналогіі цяжка праводзіць. Ну, тут можа быць справа не толькі і не столькі в аналогіях, сколькі з разуменнем і усведамленнем пагроз, якія могуць быць у звязку з гэтым, што нібыта такое
добрая справа там падтрымаць і дапамагчы, але наколькі там захаваныя вось гэтыя нейкія такія пагрозы, якія вылезуць пасля. Ну, мне падаецца, тут нават не трэба было запрашаць нейкіх экспертаў у студыю. Усе цудоўна разумеюць, што Расія гэта дзяржава, якую лепей не запрашаць у пытаннях такіх палітычна-вайсковых. Там пра эканоміку можна асобна гаварыць, але ў гэтых справах відавочна это максімальна агрэсіўная дзяржава. Калі працягнуць усё ж такі пра вось гэтую вядомую как бы што рускі штык і сітуацыя, калі самі прыходзяць, калі хочуць на гэтым штыку рускім, яны нясуць свой рускі мір, рускую веру, рускую культуру, але для Беларусі, наколькі сённяшняй Беларусі, наколькі гэта пагроза, ці яна і так ужо у рускім міры, і што ўвогуле вот у вашым разуменні гэты рускі мір уяўляе сабой? Ну, вот это, дарэчы, цікавае і вельмі складанае пытанне, бо, па-першае, абсалютна цяжка зараз зразумець, наколькі беларускае грамадства мяняецца пад уздзеяннем вот этой сітуацыі, калі яно адрэзана ад захада, адрэзана ад ладнай часткі беларускіх вось гэтых вось творчых сілаў, якія там выехалі за мяжу, як яно само, наколькі яно адмаўляе вось гэту расейскую, я б не назваў гэта экспансію, але відавочны большы культурны ціск, так, адмаўляе, прымае, пагаджаецца, ці трымае дулю ў кішэні, вельмі такая беларуская пазіцыя. Мне падаецца, ну, я не магу сабе пакуль што прыдумаць маркераў, па якіх можна было б гэта адсочваць. Мы вельмі эмацыйна ставімся да гэтых падзей. Мы пачулі, што там дзесьці ў Магілёве адкрылі нейкі помнік чарговаму Пушкіну, і мы все ў паніцы, што ўсё, канец, рускі мір прыйшоў. Але, ну, аб'ектыўна гэтыя помнікі мала што значаць, так, як бы яны і раней ставілі это расійскія помнікі ў Беларусі, ці яны адлюстроўвалі нейкую схільнасць беларускага грамадства да рускага міра, ну, хутчэй не, так, это былі асобныя кропкавыя там распілы гранту вельмі часта, так, з Расійскай Федэрацыі. А па якіх маркерах все-таки вот вызначаць гэту схільнасць, нейкую прыняцце нейкай расейшчыны, мне цяжка сказаць, так, як бы просто по інстаграме я бачу, што ў Беларусі нараджаецца нейкая новая беларуская маладзёвая сіла, то бок відавочна моладзь спрабуе шукаць Беларусь. Хаця банальна у шматлікіх вот этих вось інстаграмах, якія вядуцца на трасянцы, так, трасянка такі новадазволеная беларуская мова, ты на ёй можаш там і на дзяржаўную сцэну выйсці, і все будуць табе пляскаць у ладкі. Ну гэта ж таксама пэўная праява нейкай беларушчыны. Наколькі гэта ўсё супрацьстаіць расейшчыне ці наадварот прымае, ну вот вельмі складана сказаць. А ввогуле у вашым уяўленні вот для нас тут вот ну как бы і там, калі мы былі, само гэта рускі мір прыходзіць, гэта было нешта вау, страх, але што гэта такое? Згодны, вельмі правільнае пытанне, на якое, напэўна, хацелася б пачуць адказы нейкіх экспертаў, якія мэтанакіравана гэтым займаюцца. Таму што мне ніколі до канца не было зразумела, што такое вось гэты рускі мір. Мне падаецца, яно калісьці там, наколькі я разумею, это ідэя, якая нарадзілася ў метадолагаў тых расійскіх у канцы 90-х ці пачатку нулявых, яна хутчэй мела на ўвазе вось эту выключна мяккую сілу. То бок рускі мір — это месца, дзе гавораць людзі па-расейску, але гэта не мела на ўвазе нейкай палітычнай агрэсіі, так? Ну, это такі нейкі, як брытанская імперыя, якая там не прэтэндуе ні на што зараз у Індыі, але там іншых сваіх калоніях, але брытанская, ангельская мова, яна там самая вядомая ў свеце, папулярная. Ну, вось нешта кшталту таго. Але пасля гэта ідэя трансфармавалася ў абсалютна шавіністычную, чарнасоцінскую, вельмі агрэсіўную палітычную справу, якая ўжо не зусім ясна, што нясе за сабой у сэнсе культуры. То бок, ну, яны ж нават як бы, вот што такое зараз рускі мір з пазіцыі культуры? Яны ж нават сваю культуру выгналі, так? Як бы ладная частка расійскай культуры зараз знаходзіцца таксама, як і мы ў замежжы. І як бы адрэзаны ад вот этой вот там палітычнага рускага міру. І мне падаецца, што нам бы вызначыць, чаго мы канкрэтна баімся, апроч палітычнай там экспансіі. Таму што мне не да канца зразумела, што гэта. Ну, можа быць, але ў любым выпадку, калі мы кажам пра тое, што нам трэба нейкім чынам гэтай рускай культуры там ці рускаму свету супрацьстаяць, якім чынам это можна рабіць? І дакладней найлепш, як гэта рабіць, вот так лепей будзе сказаць.
Як найлепш? Ну, па-першае, напэўна, трэба зразумець, што мы ўжо немала зрабілі і за апошнія 30 гадоў. І трэба браць тое, што было паспяховым да гэтага. То бок якасныя, паспяховыя, культурныя, сацыяльныя праекты. Дарэчы, не абавязкова пра там культуру і беларускую культуру, а проста хорошыя грамадскія праекты, якія робяцца менавіта беларусамі у Беларусі, у замежжы, яны ўсе карысныя. Мне падаецца, гэта якраз тое, што дало беларусам магчымасць паверыць у Беларусь як прастору, дзе можна сябе праяўляць, быць крэатыўным, і пасля гэта прастора напоўнілася беларускімі сэнсамі. І вось, карацей, пра актыўная, пазітыўная дзейнасць. Мне падаецца, гэта тое, што дапамагло нам апошнія 30 гадоў выбудаваць нейкія там свае межы. Гэта раз. Два. Відавочна, ўсё, што рабілі мы да гэтага, недастаткова, і трэба думаць пра амбітныя, маштабныя, нейкія нечаканыя рашэнні, якія прыцягвалі ўвагу людзей. Людзі любяць быць побач з пераможцамі, быць часткай пераможных канцэпцый. Вось. І якім чынам нам, беларусам, прыдумляць такія пераможныя канцэпцыі у цяперашняй сітуацыі, гэта асобная тэма для пагаварыць. Але я думаю, што можна у сферы культуры, не ведаю, вось, напэўна, у сферы культуры найбольш яркі прыклад, які, відавочна, кідаецца ў вочы, гэта там праект Мікалая Халезіна, да, які там вось узяў з камандай, зрабілі біеналь, беларускую прастору біеналь. Гэта прагучала. Вось, можа, у гэты бок. Мне падаецца, што гэта тое, што павінна працаваць. А вось глядач пад нікам Максім піша: паглядзіце, што рускі свет ва ўкраіне робіць на акупаваных тэрыторыях. Ці рускі свет гэта робіць, ці гэта просто такая ментальнасць рускага чалавека да гэтых злачынстваў такіх? Я, па-першае, вельмі слаба сабе разумею сітуацыю на акупаваных тэрыторыях, не адсочваю, але наколькі я разумею тое, што чуў, все-таки там ідзе менавіта мэтанакіраваная нейкая дзейнасць вялікай машыны Расіі па максімальнай там русіфікацыі гэтых земляў. Магчыма, нешта падобнае можна параўноўваць, што ў нас было пасля паўстання 1863 года, калі у расійскай дзяржавы з'явілася ідэя, што можна в прямым сэнсе этим штыком і папом, так, перакуліць культурную сітуацыю на канкрэтнай тэрыторыі. Вось. І гэта такое доўгі час не можа трымацца. Вось. Гэта на нашых землях пратрымалася досыць недоўгі час, і нейкі момант расійскі цар сказаў: «Всё, стоп», і ў 1905 годзе сказаў, што адпускаем, мы не можам больш трымаць гэты ўзровень напружання. Вось. І да таго, што такая вельмі вузка накіраваная экспансія, яна все-таки не можа доўгі час трымацца. Таму, і ў Беларусі, відавочна, трошкі іншыя працэсы ідуць. Там, хутчэй, Расія спрабуе нейкімі там тымі умоўнай мяккай сілай уплываць. Але ўсё ж таки уплыў спрацоўвае. Там, можа быць, калі прыгадаць, пасля паўстання 63-го года ўсё ж таки была такая рэпрэсіўная і моцны ціск, спрацавала, не спрацавала, доўга не вытрымалі, але потым перайшлі да вось гэта мягкай сілы, гэтыя гарчакоўскія цэнтры, ўсё астатняе, рост сатруднічества, праз гэта ўсё, праз культурніцкую такую, можа быць, палітычную экспансію. Яшчэ раз скажу, што тут вельмі проста цяжка зразумець, ці гэта ўплывае. То бок ясна, што яны ўкладваюць грошы ў нейкія там стыпендыі для студэнтаў, у нейкія культурныя праграмы, там сацыяльныя праграмы, па максімуму там возяць беларускіх дзяцей кудысьці ў Расію. І гэтага, наколькі я разумею, стала больш, чым было там да 20-го года. Але наколькі гэта ўплывае і на што ўплывае, мне падаецца, пакуль што ніхто не прыдумаў, як гэта нармальна ацаніць і зразумець, ці мае гэта ўплыў на грамадства. Бо, з другога боку, ведаеце, сюды можна сказаць, што, не ведаю,
я ў 90-х вырас у абдымку з расійскім тэлевізарам, ну як і ўсё маё пакаленне, так мы глядзелі, ну што мы яшчэ маглі глядзець, глядзелі мульцікі па-расейску на першым канале, глядзелі там расійскія шоу і так далее, Жырыноўска, які там абліваў усіх у Дзярждуме, таксама глядзелі. Ну і неяк выраслі мы беларусамі, так, то бок тут пытанне гэта вось дзень трэба зразумець, дзе яно што працуе, а дзе не працуе. І з гэтай нагоды мы зараз паступова пераходзім да праектаў, якімі вы у тым ліку займаецеся. Вось гэта калі там яны спрабуюць праз нейкія там культурніцкія, адукацыйныя, там іншыя праекты, то мы маем што супрацьпаставіць ім. Я зараз выходжу да гэтых магістратаў, якія вы ініцыянавалі, якія праводзіце. Якія поспехі? Ну так, у пэўным сэнсе сама ідэя магістрату нарадзілася менавіта для таго, каб беларусы паспрабавалі, як бы сказаць, адчуць сваю сілу і зразумець, што яны самі штосьці могуць. Вось, покуль не ясна што, але гэта такі эксперымент. Ён ужо цягнецца колькі гады, 3, напэўна, і на дадзены момант мы маем 2 дзеючых магістраты. Адзін аб'ядноўвае людзей, якія спрабуюць уплываць на развіццё беларускага кніжнага рынка. Ну, найперш у замежжы такія сітуацыі. А другі магістрат мы зусім нядаўна запусцілі ў гэтым годзе. Ён спрабуе уплываць на развіццё адукацыйнага рынку за межы. Мне падаецца вельмі важная тэма. Як бы схема максімальна простая. Людзі аб'ядноўваюцца і пагаджаюцца скідвацца раз на месяц па $10 у агульную скарбонку. І раз на пару месяцаў мы праводзім конкурс, па якім сабраная вот эта кубышка адыходзіць там праекту, які нам падаўся найбольш цікавым і каштоўным. Вось. Нас пакуль не шмат. У адукацыйным магістраце там крыху больш за 60 чалавек, у кніжным крыху больш за 60, у адукацыйным там падаецца крыху больш за 20. Вось. Але у кожным з іх гэта ну нейкая там 500 альбо 1000 еўра ў месяц, якую мы збіраем, укладваем і шукаем. Дзякуючы таму, што у нас не шмат грошай, мы заўсёды вельмі асцярожна шукаем, во што можна ўкласціся, каб нейкая як бы невялікімі грашыма нешта паспрабаваць так, пачаць усур'ёз змяняць. І мне падаецца, што вялікі сэнс магістратаў не проста ў тым, каб грошы ўкладваць, хаця это важна, а ў тым, каб стварыць месца, дзе беларусы разам думаюць, на што яны могуць паўплываць і маюць рэсурсы, каб на гэта паўплываць. Вось, такія кааператывы, з якіх 100 год назад пачыналіся там сур'ёзныя нацыянальныя ідэі, бо вось гэты там выбух нацыянальных ідэй у канцы 19 стагоддзя, пачатку 20-го, ён часта трымаўся на кааператывах, мы пра гэта забыліся. Вось, у розных краінах. Ідэя аб'яднання людзей вакол нейкай справы, і скідванне, так, патрошкі грашыма, гэта была важная частка любой нацыянальнай справы. Мне падаецца, варта да гэтага вяртацца. Сапраўды, але давайте вось больш падрабязна, скажем, возьмем зараз новую свежую вашу прапанову стварыць адукацыйны магістрат. То бок, давайте вот паступова распішам, што за ідэя, што за адукацыйны магістрат, то есть як яно працуе. Ну, ідэя простая. У нас у замежжы ёсць дзеці, так, і нам трэба прыдумаць, якім чынам як бы стварыць такую нейкую адукацыйную прастору, куды па гэтым дзецям было цікава хадзіць, іхнія бацькі разумелі, што это карысна ім у гэтую прастору патрапляць, і каб гэтыя дзеці вырасталі беларусамі нават у замежжы. У тым ліку дзякуючы наведванню там беларускай адукацыі. Вось, это адна частка, другая частка, хочацца, каб наша адукацыя давала перспектывы дзецям у будучыні, каб это была адукацыя не толькі пра ідэнтычнасць, это адна частка гісторыі, але і пра перспектыву, так, каб яна давала шанец беларусам у будучым быць там кар'ерна-паспяховымі і так далей. Вось, мы засяродзіліся на адной сферы, зразумелай нам, ну, перспектыўнай на ідэі рынка, што нейкая частка беларускай адукацыі ў замежжы можа быць камерцыйна паспяховая. Ну, не ў сэнсе, што там сабе на яхту белую зарабіць, але ну, ў сэнсе, што яна можа даваць нейкую аддачу, так, тым, хто займаецца гэтай адукацыяй. І вось мы шукаем праекты, якія, на нашу думку, ідуць у гэты шлях, прапануюць якасную беларускую там адукацыю ці проста нейкія курсы адукацыйныя, якія прапануюць нейкую схему манетызацыі гэтага і прапануем нашу дапамогу фінансавую. Вось, мы правялі ўжо адзін конкурс. Мы запусціліся літаральна 2 месяцы назад. Вось, у нас там 800 еўра мы сабралі за гэты час. Вось,
звярнуліся да некалькіх адукацыйных ініцыятыў, якія нам падаліся цікавымі. Яны прапанавалі свае праекты, і мы правялі конкурс, і ўжо адна ініцыятыва выйграла і атрымае гэтыя грошы. На жаль, пакуль не магу сказаць, што за ініцыятыва, вось, але ну, вось цягнічок рушыў. То бок атрымліваецца так, спачатку ёсць людзі, да якіх вы звяртаеце, маўляў так, што давайте нейкі адукацыйны праект падтрымаем. Для гэтага давайте скінемся, створым сваю кубышку, а потым мы разыграем там ці вызначым, каму гэтую кубышку перададзім. Так, только з адным удакладненнем. Людзі прыходзяць у магістрат, не ведаючы, што мы падтрымліваем. Ну, у сэнсе, у нас няма праекта ад пачатку, які мы спачатку збіраемся і пагаджаемся, што мы хочам развіваць беларускую адукацыйную сферу. А што канкрэтна мы будзем падтрымліваць, мы вырашым унутры. Это досыць важная гісторыя, таму што гэта не просто краудфандинг. Краудфандинг можно организовать на любой пляцоўцы. Вот гронка у нас есть, так? То есть любой адукатор может прийти на эту пляцоўку, сказать, мне трэба столько-то грошей, там, не ведаю, табуретки купить у класс, там, ці оплатить будынак, ці настаўнікаў нанять. И калі люди палічаць, что это классная тема, яны накідаюць яму грошы, няма праблем. У нас крыху іншая логіка. Мы спачатку збіраемся, пагаджаемся, что мы адзін ад аднаго нікуды не збяжым, збіраем грошы і тады вырашаем, куды іх максімальна эфектыўна можна як бы запуліць. Вось, А як збіраць тады гэты пул вот людзей? То бок это нейкія аднадумцы, якіх ты і так ведаеш, то бок это нейкая такая закрытая масонская ложа такая вот умоўная, ці вот як здавалася б, каб зрабіць это шырокім таким масавым рухам, гэта павінна, ну как бы да ўсіх людзей зварот быць, зацікавіць іх, прапанаваць ім нешта, глядзіце, якая цікавая ідэя, ну как бы прадаць такую цукерачку, умоўна кажучы, каб людзі прыйшлі. Ці гэта ўсё ж таки такі закрыты клуб? Ну, шлях, які вы апісалі, можа быць. Ну, абсалютна, ёсць варыянт, як пачынаў магістраты з гэтай ідэі, да, як бы я прапановаў, напрыклад, мы падтрымалі так наш самы паспяховы праект кнігарню кнігаўка, калі яна только пачынала развівацца, так, клінулі кліч, 6 месяцаў 300 чалавек укладаліся у гэты праект, каб ён пачаў жыць у замежжы. Але я для сябе зразумеў, ну, гэта можна працягваць рабіць, гэта сфера у нас адкрытая, то бок прадюсеры культурных і сацыяльных праектаў у беларускай прасторы чакаюцца, вот класна, каб яны з'явіліся, так, але я зразумеў, што мне цікавей вось гэты сапраўды больш закрыты фармат, бо гэта пра стварэнне нейкай доўгатэрміновай супольнасці, бо там ты, ну, убачыў нешта прыкольнае, націснуў на кнопачку, грошы пайшлі, і ты і забыўся. Ну, не адбылося стварэнне нейкай супольнасці, нейкай сілы, так, якая можа далей штосьці прыдумляць, далей нешта, якая мае суб'ектнасць. Мы застаемся адзінцамі, якія раскіданыя па свеце, ну, убачылі цікавую абвестку, клікнулі і пайшлі займацца сваімі справамі. А мы супольнасць, вось, якая вельмі марудна расце, у нас ёсць такая праблема, напэўна, да, што мы паступова расцем. Людзі прыходзяць праз альбо наш афіцыйны Instagram, вось, беларускія магістраты, можна напісаць нам у прыват, і мы адкажам, і дашлем тады спасылку на далучэнне, альбо мне асабіста напісаць у Фейсбуку ці Інстаграме, зразумееце, вам это цікава, і я дашлю тады спасылку на далучэнне. Мы запрашаем асабіста людзей такім крыху сарафанным радыё. І вот такім чынам паступова расцем. І мне падаецца каштоўна, што мы трошкі знаёмімся паміж сабой не заўсёды асабіста, у сэнсе ананімна бывае, але мы разумеем, што у нас там плюс-мінус аднолькавыя каштоўнасці, што мы ў доўгую гатовы, што мы гатовыя як бы аддаць грошай, прагаласаваць не за тое, што нам падабаецца, ну, у сэнсе, убачыць, што выйграў праект, за які я не галасаваў, але застацца ўнутры супольнасці, бо ты разумееш, што агулам справа важная. Таму, да, это паступовы рост, ну, не масонскай, канешне, ложы, ну, мы закрыты только ў тым сэнсе, што, ну, як бы у нас там ёсць унутраная кухня, так, вось, але расці паступова, але затое з мэтай, каб гэта засталося надоўга. Ну, все ж таки, вот мне хочется, каб гэта было такі масавы. Я разумею ваши перасцярогі, каб это был не разовый такі вот. Я прыйшоў, мне спадабалася, заданаціў і пайшоў па сваіх справах, а такая людзі аб'яднаныя агульнымі каштоўнасцямі, агульнымі, але каб іх шырэй ўсё ж таки было. Калі вот так праз сарафаннае радыё, праз, ведаеце, там, как бы, я там ведаю гэтага чалавека, я там яму там на вушка шапну, і ён там прыйдзе, можа быць, далучыцца. Ну, гэта не такі не шлях да масавасці. Ці масавасць гэта не сама мэта?
Не, ну тут некалькі момантаў. Па-першае, мы відавочна пастаянна абмяркоўваем гэты момант. Можа быць, адкрыць все дзверы і паглядзім, што там будзе. Але ёсць пару аргументаў супраць гэтага. Па-першае, ёсць пытанне бяспекі, все-таки хочацца больш даверу, калі больш закрытае кола. Вось. Другі момант, ёсць пытанне таго ж сам магістрат унутры, мы збіраем грошы і мы іх пасля выдаткоўваем. Людзі свае грошы аддаюць, то бок унутры гэта досыць далікатны працэс. У нас ёсць статут, ёсць выбары, галасаванне, і калі прыйдзе шмат людзей, якія просто ўбачылі эта кніжка мне падабаецца, я вот прям за яе хачу, і не разабраўшыся, і пасля ўбачыць, што не за іх кніжку прагаласавалі, пачнуць там не разумець, што ўвогуле адбываецца. То бок у нас сам механізм пакуль у працэсе наладкі, і прасцей яго наладжваць больш вузкім колам. І ёсць трэці момант, напэўна, для мяне больш важны асабіста, такі, ведаеце, крыху бунт супраць вось гэтай сучаснай лічбавізацыі, калі мы развучыліся давяраць адзін адному. Мы пачынаем давяраць вот этой сетцы, вялікай прасторы, дзе сапраўды адразу ўсё вельмі маштабна, адразу ўсё вельмі прыгожа, з прыгожымі карцінкамі, але мы крыху забываемся, што ўсё расце людзей на месцы, так, на зямлі, ад супольнасці некалькіх чалавек, якія могуць сабрацца на офлайн асабіста і нешта вырашыць. Вось у нас, мне падаецца, крыху пачынае атрафіравацца вот это уменне збірацца ў даверлівыя групы паміж сабой. Вось. І гэтымі групамі не проста там пасідзелку нейкую рабіць, а вот уплываць на нешта сур'ёзнае. Тое, што 100 год назад было партыямі, так? Вось партыі штогадовай даўніны, калі гэта была ледзьве і крыху часам нават не рэлігійная ідэя. Зараз даследчыкі лічаць, што партыі замянілі рэлігію ў свой час вот тады. Калі ты аб'ядноўваешся з людзьмі, з якімі верыш у нешта важнае. І вы разам. Вось. І для мяне гэта, напэўна, крыху паспрабаваць науку вось гэты шлях такога больш чалавечага даверлівых адносінаў, даверлівых структур. Вожык патрыёт вяртае нас, мы потым вернемся, працягнем, просто каб не адысці далёка, вяртае нас да пачатку нашай размовы і пытаецца просто ваше меркаванне па адчуваннях, па ашчушчэнням. Што цяпер хутчэй, рост беларускасці ў Беларусі ці падвышэнне русіфікацыі? Вось просто яшчэ раз паўтаруся, 0 зразумелых маркераў. Вось, там не ведна, напрыклад, сацыолагі спрабуюць праводзіць нейкія сацыялагічныя даследаванні, раз на год публікуюць даследаванні па ідэнтычнасці. Там, падаецца, не дужа што мяняецца асабліва, так? Па чым яшчэ, па ашчушчэннях, яшчэ раз, я ў сваёй бурбалцы, я гляджу там беларускі інстаграм, і там у Беларусі шмат чаго цікавага адбываецца. Моладзь, нейкія робіць кучу івентаў, вельмі актыўна, вельмі дынамічна. Так, яны крыху знізу пачынаюць, гэта ўсё такое з нуля крыху, але хуткасць развіцця там значна большая, чым яна была, не ведаю, там часы маёй маладосці. Калі мы таксама думалі, што мы там ледзьве не з нуля пачынаем. Вось. Таму у мяне такое, ведаеце, вельмі пазітыўнае бачанне. З другого боку, я ж разумею, што я не бачу вялізнай прасторы іншых беларусаў, якія жывуць там сваімі праблемамі у абдымку з расійскім тэлевізарам, і што там у іх галовах адбываецца. З одного боку, яны жывуць у незалежнай дзяржаве ўжо шмат, не першае дзесяцігоддзе. Так, для іх вот тое, што дакладна мы ведаем, для беларусаў важна быць беларусамі. Вось гэта ўжо без пытанняў. Вот гэтых людзей, якія хочуць быць расейцамі, у Беларусі вельмі мала. Вось. Але наколькі яны там хочуць быць разам з Расіяй, побач з Расіяй, наколькі яны разумеюць небяспеку Расіі, наколькі для іх важная там вот эта нейкая беларуская ідэнтычнасць, я не ведаю, чым гэта мераць. Я гэтага не бачу, бо я крыху у сваёй бурбалцы. Так, сапраўды, і часам так вот нам безумоўна цікава нават назіраць там са сваёй бурбалкі, але блізкую нам по духу бурбалку там у Беларусі, тыя ж самыя інстаграмы, там тиктокі ці трэдс, дзе там адтуль шмат вельмі пішуць і па-беларускі, і на беларускую тэматыку, там і там ўсё астатняе, ці дзесьці там нават на трасянцы, і мы такія, вау, малацы, там вот это развіваецца. Потым трохі выйдзеш за межы, а там такие, а я вот там сходил там на концерт Газманова, а я там яшчэ какая-то вот русская такая фигня,
і думаешь як что тут а люди так вот живут но тут і не заўсёды так жылі тут мне здаецца да ёсць важны момант ён заўсёды быў што калі чалавек там у трэці пераходіць на беларускую мову гэта відавочна каштоўнасная падзея так мы разумеем што чалавек ну просто зараз у трэці да вот это вот вялікая хваля людзі там пераходзяць на беларускую пачынаюць пісаць по-беларуску ты разумееш што гэта каштоўнасная рэч калі чалавек расійскамоўны беларус хадзіў на Газманова ты разумееш што это хутчэй ўсё не каштоўнасная рэч это не значыць што ён там трымаецца расійскіх нейкіх прынцыповых ідэяў гэта значыць просто схадзіў на канцэрт то ён просто можа нават не ведае што існуе нейкая беларуская прастора ён все жыццё так жыў вось у 90-х глядзеў Жырыноўскага зараз ходіць на Газманова як бы пры гэтым это чалавек все равно беларус у яго важныя дранікі буслы там не знаю партызаны і песняры это яго вось і таму гэта пра яе вот гэтым сэнсе вельмі складана памераць бо не ясна што для гэтых людзей каштоўнасна як бы яны на беларуску можа ніколі не перайдуць але беларусамі заўсёды будуць но это як ва Украіне дзе ну просьма расійскамоўных пайшла абараняць Украіну так ніхто іх не прасіў але 2022 год і десяткі тысяч расійскамоўных украінцаў пайшло абараняць Украіну і таму вось як мераць вось гэтыя рэчы якія адбываюцца ў душах людзей мне цяжка зразумець Давай вернемся да магістратаў адукацыйны магістрат вось першы этап галасавання прайшоў то бок это атрымліваецца так вы сабралі там першую як ты кажаш скрынку і вось выбралі праект на які гэта скрынка пайшла далей будзе падтрымка гэтага праекта ці будзе галасавацца новы праект на новую падтрымку ў новым месяцы Ну пакуль што план наступны раз праз пару месяцаў сабраць зноў пул праектаў і прагаласаваць за нешта наступнае як бы той же праект можа яшчэ раз падацца на тое ж самае можа мы падтрымаем карацей пакуль ідэя ў тым каб кожны раз падтрымліваць нешта новае вось просто каб зразумець ну навучыцца гэта рабіць так зразумець аж які ёсць прапановы да якая аддача ад тых ці іншых праектаў але ну вот напрыклад па прыкладзе кніжнага ёсць разуменне што праз год мы магчыма намацаем нейкі больш стратэгічны падыход вось давай да стратэгічных падыходаў на прыкладзе кніжнага магістрата то бок якія вы знайшлі гэтыя стратэгічныя падыходы у чым яны ну напрыклад ідэя якую мы падгледзелі у выдавецтва Гутенберг яны запрашалі на падтрымку сваіх кніг інвестараў ну то бок інвестор укладваецца грошы калі кніга распрадаецца то яму там вяртаюцца гэтыя грошы нават з пэўным адсоткам мы вырашылі што паэксперыментавалі зразумелі што як бы адсоткі як бы нам юрыдычна цяжка прымаць і неясна як што з імі рабіць і мы прыдумалі ідэю вот этих безадсоткавых займаў калі выдавецтву даецца нейкая сума на год можа нават больш і пасля вяртаецца нам калі ён яе пракруціў выдавецтвам гэта некаторым вельмі выгадна і цікава тому что это дадатковы абаротны капітал можна больш кніг выдаць і так далей і атрымліваецца ну стратэгічны падыход у тым сэнсе што мы можам нам жа грошы это вяртаюцца вось і мы можам некалькі такіх скарбонак досыць вялікіх назбіраць якія можам выдаваць выдавецтвам пасля вяртаць і стварыць такое цэлае кола вот этих безадсоткавых займаў якія калі мы вырасцем круху ў бюджэтах ну я думаю прям неблага будуць уплываць агулам на рынок так ну выдавецтва будзе магчымасць значна больш выдаваць кніг іншая как такі стратэгічны кірунак які мы намацваем пакуль але гэта разуменне таго што кніг в прынцыпе немало выдаецца іх мала чытаюць у сэнсе далёка не ўсе беларусы ў замежжа нават ведаюць што гэты рынок існуе і паўстае пытанне як рэкламаваць і наступны шлях мы вот думаем можна нават асобныя конкурсы праводзіць менавіта на тэму рэкламаў каб выдавецтвы ну альбо не толькі выдавецтвы прапаноўвалі свае ідэі па рэкламе ад самых банальнага там прафесійнага таргеціравання да нейкіх там нечаканых піар-акцый вось это тое што можа гатовы укладваць з разумення таго што гэта пашырыць кніжны рынок вось і прям менавіта толькі ў гэта укладваць так там нейкі паўгады укладваць толькі ў рэкламныя праекты каб зразумець ну ці гэта гіпотэза што беларусаў больш зараз чым хорошых кніг што як бы ёсць куды расці гэтаму рынку што гэта гіпотэза правільная ну вось такі як бы два пакуль стратэгічныя кірункі калі я вярнуся да вот менавіта кніжнага магістрата калі падводзіць вынікі што вы які з вот праектаў ці там я не ведаю як это правильно сказаць тое што вы падтрымалі вот
ты для сябе асабіста лічыш самым таким, ну, значным, не ўдалым, а значным там, ці хай можа быць ён там не акупіўся, не прынёс там прыбыткаў, але ён быў важны і вельмі такі, ну, прыемным. Мы за 1,5 гады правялі 3 конкурсы і один праект атрымалі па-за межамі конкурсаў. Вось, а один праект пакуль яшчэ вельмі досыць вялікі, это падтрымка выдання кнігі пераклада нейкага сусветнага нон-фікшна на беларускую мову. Вось, і ён пакуль у працэсе, то бок там мы яшчэ нават не выдаткавалі грошы, бо там аўтарскія правы, трэба дамаўляцца, то цяжкавата. Таму на сённяшні дзень, напэўна, самае важнае гэта вось 2 інвестыцыйных вот этих займа, якія мы уклалі ў выдавецтвы. Адзін з іх вярнуўся ўжо, і каштоўны яны мне падаюцца тым, што гэта зразумелая механіка, якую можна маштабіраваць, так, як бы, што гэта тое, што калі мы назапасім больш грошай, а іх мы можам назапасіць, то бо грошы ж вяртаюцца, то гэта тое, што ну, рэальна можа трошки дапамагаць прям цэлому рынку, так, і розныя выдавецтвы змогуць звяртацца, атрымліваць грошы, пракручваць, вяртаць, і гэта будзе такі сур'ёзны ўнёсак. Тимох, с аднаго боку мы кажам про тое, што вось гэтыя магістраты гэта, ну, у пэўным сэнсе такі элітарны, там полузакрыты, ну, скажем так, не просты для уваходжання такая суполка. З другого боку, вот калі я прапанаваў табе прыйсці расказаць про гэты магістрат, ты сказаў, да, конечно, трэба даводзіць інфармацыю. Ну вот мы давялі інфармацыю, людзі паслухалі, зацікавіліся. Далей, вот як? Ну, далей трэба зразумець, што гэта прям вельмі цікава для чалавека і крыху пераступіць сябе, можа быць, і напісаць ці мне асабіста, ці ў наш афіцыйны Instagram. Вось, з пытаннем «Раскажыце больш», мне стала цікава, ці хачу далучыцца. Вось, мы тады, ну, бачым, што это жывы чалавек, дасылаем больш інфармацыі і запрашэнне на далучэнне. То бок, са складанага толькі вось гэта асабісты кантакт са мной, альбо, ну, з кімсьці, как вы ведаеце, што ён у магістраце, бо там некаторыя публічныя асобы таксама як бы запрашаюць у магістрат. Вось, як бы нічога складанага. Ну, просто крыху менш лічбавізацыі, крыху больш асабістых кантактаў. Выйсці з такой зоны комфорта для того, каб з дзесьці незнаёмымі людзьмі пачаць камунікацыю, раскрываць іх для сябе, а сябе для іх. Ну, як, найперш са мной, так, як бы я тут пакуль што кропка ўваходу, давайте спрасцім эту гісторыю, так, бо калі чалавек патрапляе ўнутр магістрата, он можа там заставацца ананімным, вось этой онлайн-прасторы, няма праблем. То есть тут якраз то мы відавочна вельмі важнае пытанне бяспекі і ананімнасці. Тимох, вельмі важны таксама момант, таму што нас шмат глядзяць і слухаюць у тым ліку людзей з Беларусі. Ці ёсць у іх магчымасць далучэння з аднаго боку, з другого боку, тыя праекты, якія вы падтрымліваеце, яны нейкім чынам да Беларусі, да мацерыка даходзяць? Пакуль што не. На жаль, па зразумелых прычынах мы вымушаны адсякаць гэту частку. В сэнсе беларусаў знутры Беларусі не запрашаем, на жаль. Ну і агулам, слухайце, мне падаецца, фінансава укладвацца ў беларускія праекты мусіць зараз беларусаў у замежжы. Як бы мы тут крыху больш бяспечнай прасторы, мы можам як бы мусім, мне падаецца, гэта рабіць. Беларусы ў Беларусі там самі прыдумаюць і знойдуць, куды укладацца. Вось, таму, на жаль, не, і праекты, на жаль, не падтрымліваюць знутры Беларусі з пытанняў бяспекі. Вось, ну, але вырасцім, паглядзім. Яшчэ раз, пакуль што гэта ўсё эксперымент. Ну да, с аднаго боку, з другого боку эксперымент ужо цягнецца 3 гады, да? Слухайте, ну гэта, ну, першы магістрат быў запушчаны па выніку розных папярэдніх эксперыментаў. Першы паўнавартасны быў запушчаны ў снежні 24 года. Таму давайте все-таки 1,5 гады. І слухайте, ну это все ў доўгую, таму гэта як эксперымент он будзе яшчэ досыць доўгі час. Вот. Мы шукаем фарматы і шукаем падыходы. Тимох, не палохайце мяне. У доўгую гэта вы найперш што маеце на ўвазе, што сама ідэя магістратаў, дзе б ён там тэрытарыяльна не знаходзіўся, яна доўгатэрміновы, доўгі працэс, у доўгую гульня такая, ці тое, што нам тут доўга знаходіцца і доўга такую стратэгічна гэта ўсё
распрацоўваць і весці такую працу? Не, ну магістрат у доўгу ў сэнсе, што ён запускаецца і ў ідэале цягнецца вельмі вельмі шмат год, таму што неважна, дзе мы будзем тут ці ў Беларусі, ўсё адно грошы ад грамадзян на развіццё беларускай прасторы спатрэбяцца ў любым разе, і грошы, і рашэнні і так далей. Я часта прывожу гэты прыклад, што я ўпершыню задумаўся пра ідэю кааператыву, калі шмат год назад даведаўся пра ангельскі траст. Гэта арганізацыя, якая была створана больш чым 100 гадоў назад у Англіі для захавання помнікаў гісторыі у Англіі. Вось. І гэта арганізацыя такім жа чынам дзейнічае, там людзі штогод складваюцца грашыма, на гэтай грошы выкупаюцца і рэстаўруюцца будынкі. Яна дзейнічае ўжо больш за 100, колькі там, больш за 130 гадоў і не плануе спыняцца. Ну вось гэта ідэальны прыклад. Дзіўны такі каментар, подколоть, видать, хочуць. Все, что было сказано, было без учета мнения, интересов и возможностей белорусов из Беларуси. Вот это поворот. То бок, калі, скажем, мы с тобой хочам падтрымаць выданне якой-нибудь кнігі, стварыць такі вот магістрат на двоих, умоўна кажучы, і падтрымаць, мы павінны ў некага яшчэ спытацца там дазволу ці ўлічваць яго інтарэсы там іншых усіх, ці вот як? Ну, мне падаецца, што гэта такая рэакцыя здараецца, ну, это такі псіхалагічны момант, як мне падаецца. Мы ўсё спрабуем трымацца на ўзроўні таго, што мы ўсе разам, як бы мы не падзеленыя, вось, і калі ты пачынаеш гаварыць, што ну, па нейкіх аб'ектыўных прычынах, так, мы тут вымушаныя тут будаваць нешта, так, пасля перанесці ў Беларусь. Ну, пакуль што тут, то ну, часам з'яўляецца такая рэакцыя, што як жа так, як жа без нас. Ну, але я пакуль не бачу выйсця, так. Такія умовы мы ў іх мусім дзейнічаць. Калі мы тут можам быць у нечым эфектыўныя, мы і захоўваць бяспеку, у тым ліку для тых, хто ў Беларусі, так. Ну, бо як мы падтрымаем адсюль праект у Беларусі. Вось, то, ну, значыцца, такі час, такі умовы. Вось. Трэба расці туды, куды можна расці, для таго, каб стаць мацнейшымі. Прозвішчамі гэтых людзей у Новай Беларусі вуліцамі будуць называць, піша Максім. Ну, маецца, відаць, на ўвазе прозвішча тых людзей, якія аб'ядноўваюцца вось такія магістраты ці там іншыя нейкія там суполкі, ініцыятывы, якія падтрымліваюць тым ці іншым чынам тыя ці іншыя праекты, скіраваныя на падтрымку, развіццё, пашырэнне беларускіх розных справаў. Ну, чаму не? Я думаю, што людзі, которые змогуць вот такія кааператывы, не абавязкова канкрэтна там нашы магістраты, да, як бы кааператыў можна стварыць там без всякіх магістратаў, без нашай канцэпцыі. Чалавек, які зможа, не ведаю, там скалаціць які-небудзь кааператыў на пару тысяч чалавек, так, і пабудаваць это як паўнавартасную дзейсную машыну, відавочна будзе, я думаю, заслугоўваць вуліцу ў Беларусі. Чаму не? Я думаю, што такія людзі, дай Бог, не адзін такі будзе, ці яна, вось, стануць важнымі такімі менеджерамі адраджэння. І на завяршэнне, ўсё ж такі, Цімох, як тебе падаецца, вот зараз з аднаго боку, ну, тыя ж самыя магістраты, яны найперш скіраваныя на тое, каб вот тыя людзі, якія знаходзяцца ў эміграцыі, да іх далучаліся, праз іх падтрымлівалі тыя ці іншыя праекты. З іншага боку, мы ведаем, што людзі ў эміграцыі, ну, па-першае, таксама не ў салодкіх умовах. Ім шмат якіх пытанняў трэба вырашаць, шмат выдаткаў, на якія з патрэбы жыццёвыя вытрачваць. З другого боку, ёсць пэўная стомленасць і ад гэтых чаканняў, і ад усяго астатняга. Наколькі захоўваецца ўсё ж такі вось гэта, ну, как бы, жаданне браць удзел, падтрымліваць, быць у гэтай справе? Слухайте, ну, відавочна, кожны чалавек сам вырашае. Але мне падаецца, што мы якраз-то прапануем максімальна камфортны спосаб закрыць вось гэтую праблему пакутаў сумлення. Так? Мы не кажам, што нешта памяняецца само па сабе паслязаўтра. Мы кажам, што ўжо мы сёння пачынаем нешта мяняць паціху. І ўсё, што для гэтага трэба зрабіць, ўсё, што трэба для таго, каб пачувацца сябе паўнавартасным прадстаўніком грамадзянскай беларускай нацыі, супольнасці,
гэта укладваць 10 еўра ў месяц у гэта 2 кубачкі кавы ў Варшаве вось і прымаць удзел у галасаваннях. То бок не трэба нікуды бегчы, не трэба з галавы прыдумляць нейкія праекты, якія ніколі не рэалізуеш, не трэба панікаваць ад нейкіх навінаў кожны дзень. Трэба просто разам стаць у вот это вот кола вялікае і паціху рухацца наперад. Мне здаецца, это максімальна комфортна. То есть ты закрываешь сваю вот эту грамадзянскую адказнасць самым простым, чым можна, грашыма. Вось. Ты выконваеш свой грамадзянскі абавязак. Мне падаецца, это зручна. Ну і мне таксама падаецца, што гэта з аднаго боку как бы не балюча, сапраўды, як ты слушна заўважыў, можа падацца вот 10 еўра 2 кубка кавы у Варшаве там схадзіць у нейракафе і будзе тое ж самае табе. З другого боку, вось я нешта мушу зрабіць, але ў мяне няма часу, няма магчымасці, няма сіл, а тут ні вялікіх вымог не патрабуе. Можна зрабіць і такім чынам вот эту патрэбу быць далучаным ты таксама закрываеш. Дзякуй вялікі. Таму, калі ласка, звяртайцеся да Тимоха Акудовіча, калі раптам адчулі жаданне, патрэбу, нейкі зуд, каб таксама далучыцца і нешта зрабіць. А малымі такімі нейкімі кроплямі, спробамі, справамі робіцца справа вялікая. Дзякуй вялікі ўсім яшчэ раз. Дадзім спасылачку ў апісанні да гэтага стрыма на сацыяльныя сеткі Тимоху, праз якія можна звязацца, ці праз афіцыяльны аккаунт у інстаграме магістрата. Да сустрэчы, пішыце, жыве Беларусь.